Глава 7. Чунг-Лі адразу здагадаўся, што яго падазраюць. Файлу не адыходзіў ад яго ні на крок, сачыў за кожным яго рухам. З якой прыемнасцю Чунг-Лі задушыў бы гэтага праклятага здрадніка сваімі ўласнымі рукамі. На ноч спыніліся ў эўкаліптавым лесе. Высокія дрэвы, некаторыя да 150 метраў вышыні, з срэбным лісцем, раслі на значнай адлегласці адно ад другога. Здавалася, што гэта быў нейкі зачараваны лес, сярод лета пакрыты шэраннем. Але больш за ўсё быў прыемны смольны пах, які вылучае эўкаліптавае лісце. Нездарма ў Еўропе гэтая смала ідзе на дарагія парфумы і на медыкаменты. Паставілі 2 вартаўнікоў, якія павінны былі змяняцца праз кожныя 2 гадзіны. З 10 чалавек былі вызвалены ад варты толькі 2 – Скот і Чунг-Лі. Пасля начальніка першы чалавек Чунг-Лі, бо ад яго залежыць уся наша справа, жартаваў Кандаракі, але Чунг-Лі добра разумеў, што ўсё гэта значыць. Ён заўважыў, што з вартавымі аб нечым шапталіся, пасля чаго адзін з іх быццам незнарок выбраў сабе месца якраз там, дзе ляжаў Чунг-Лі. Зразумела, што і Файлу лёг ля яго. Ноч прайшла спакойна. «Не спадзяваўся я на гэта», – казаў назаўтра Скот. «Можа, весткі аб пакаранні гэтых какаду дайшлі сюды, таму ніхто больш і не адважваецца нападаць». «Магчыма», – сказаў боцман, – «але больш пэўна, што блізка няма вёскі, і нас не заўважылі». «Ці жывуць тут блізка папуасы?» – запытаўся Скот у Чунг-Лі. «Ты ж павінен ведаць». «На гэтым самым месцы я не быў», – адказаў Чунг-Лі. «Але кожны ведае, што сялібы бываюць толькі там, дзе вада, рака ці крыніца, а тут пакуль што не відаць вады. Апрача таго, наогул сярэдзінныя горы не заселеныя». Выходзячы з лесу, Чунг-Лі заўважыў на эўкаліптавым дрэве прышпіленую пальмавую лісціну. Ён азірнуўся, каб ніхто не ўгледзеў, узяў лісціну і пачаў разглядаць яе. Але ў гэты момант з-за яго пляча высунулася рука Файлу і вырвала ліст. «Што, весткі атрымаў?» – сказаў ён, злосна ўхмыляючыся. Чунг-Лі ўздрыгнуўся, але зараз жа спакойна сказаў: «Што ты? Звяр'яцеў ці што?» Файлу паказаў лісціну містэру Скоту. «Вось гэта было прышпілена на дрэве», – сказаў ён. Чунг-Лі зняў і пачаў разглядаць. «Мне здаецца, гэта зроблена наўмысля. Мусіць, гэта пісьмо». Маланка бліснула з вачэй Скота. «Дурны!» – звярнуўся ён да Чунг-Лі. «Хіба ты не ведаеш, што калі з намі што здарыцца, ты першы памрэш?» «Усё гэта я добра ведаю», – спакойна адказаў Чунг-Лі. «Ведаю яшчэ, што мне з вамі лепш варочацца назад, як аднаму. Але гэты шалёны сабака гатоў навыдумляць немаведама чаго, каб толькі нарабіць шкоды». Файлу і Чунг-Лі зірнулі адзін аднаму ў вочы, і абодва зразумелі, што адзін з іх павінен загубіць другога. Скот і Кандаракі пачалі разглядаць лісціну. Нічога, здаецца, на ёй не было. У адным кутку нібыта быў парваны нейкі спецыяльны значок, але побач былі і другія дзіркі, зусім ужо выпадковыя, бо лісціна была не свежая. Паглядзелі адзін на аднаго, потым на Чунг-Лі, не ведаючы, што думаць. «Чаму ты зняў гэтую лісціну?» – запытаўся Скот. Чунг-Лі паціснуў плячыма. «Ну, як вам сказаць?» – адказаў ён. «Запытайцеся тады, чаму ён, ідучы міма куста, узяў ды адламаў галінку, і вы самі раз трымалі ў руках нейкі лісцік». Што можна было сказаць супроць гэтага? «Ну, памятай жа», – сказаў Скот, – «мы будзем за табой наглядаць кожную хвіліну, сачыць за кожным тваім крокам». «Калі ласка», – абыякавым тонам адказаў Чунг-Лі, – «мне ўсё роўна». «Дзіўная рэч», – казаў Кандаракі Скоту, калі яны адышліся далей. «Збоку гледзячы, здаецца, няма ніякай валасінкі, за якую можна было б прычапіцца да яго. Але наогул усё ж такі ствараецца ўражанне, нібы ён нешта замысліў».
Я галоўным чынам спадзяюся на тое, што не бачу для яго ніякага сэнсу ў тым, каб рабіць нам перашкоды, сказаў Скот. Паглядзім, прамовіў Кандаракі. За лесам пачыналіся ўжо прадгор'і. Мясцовасць паступова павышалася і канчалася гарамі вышынёю каля 3 кіламетраў. Гэтыя горы, як яно звычайна бывае, здаваліся так блізка, нібы да іх можна было дайсці праз 2 гадзіны, але сапраўды на гэта патрэбна было не меней 2 дзён. Вунь налева ад той гары і ёсць месца, куды нам трэба ісці, паказаў рукой Чонглі. І ўсім зрабілася лягчэй на сэрцы, калі яны нарэшце ўбачылі канец сваёй дарогі. На другі дзень раніцою падарожнікі ўжо былі сярод гор. З усіх бакоў уздымаліся яны адна над адной, то паката, то сцяной. Далягляд звузіўся, не відаць было нават і галоўных вялікіх гор. Падарожнікі часам траплялі нібы ў яму, з якой, здавалася, і выйсця ніякага не было. Але праз некаторы час выхад знаходзіўся, яны ўваходзілі ў другую даліну, і зноў здавалася, што яны адрэзаныя з усіх бакоў. Голыя скалы прымалі розны выгляд, то ўздымаліся, як вежы, то стаялі, як слупы, то сядзелі, як шапка грыба на тонкай ножцы, і, здавалася, вось-вось зваляцца на галаву. Трэба было толькі дзіву давацца, як гэта яны трымаліся. Часта, асабліва ў ніжэйшых месцах, трапляліся скалы, зарослыя хмызняком і нават дрэвамі. Часам такое дрэва вылазіла збоку, са шчыліны і трымалася нібы ў паветры. І зноў прыходзілася дзівіцца, як гэта яны маглі пусціць свае карані ў голыя каменні. Доўгі час падарожнікі ішлі па шырокай даліне, пасярэдзіне была рака, якая бурна білася паміж раскіданых каменняў, па берагах багатая расліннасць. У адным месцы Файлу раптам схіліўся да зямлі, да чагосьці прыгледзеўся і зычна закрычаў: «Сюды, сюды!» Усе кінуліся да яго і ўбачылі на зямлі выразны след каня, нават падкаванага. «Зноў конь!» – здзівіўся Скот. «І на гэты раз ужо наперадзе!» – зазначыў Кандаракі. Зноў пачалася гаворка аб гэтым таемным кані. Зноў пайшлі розныя здагадкі. Толькі Файлу замест конскага следу пільна прыглядаўся да Чонглі. Той азірнуўся, вочы іх сустрэліся і, здавалася, без ніякіх слоў яны зразумелі адзін аднаго. «Значыцца, гэты чалавек ці 2, бо раз, здаецца, мы бачылі 2, ужо тут», – сказаў Скот. «Няўжо яны ўвесь час за намі сочаць? Але ж да гэтага часу нічога дрэннага нам не зрабілі». «Хацеў бы я паглядзець», – заўважыў боцман, «як гэта 1 ці 2 чалавекі паспрабавалі б нам што-небудзь дрэннае зрабіць». «І то праўда», – згадзіўся Скот. Хутка заўважылі, што сляды пайшлі ў бакавую далінку і сказалі аб гэтым Скоту. «А нам як трэба ісці?» – запытаўся ў Чонглі. «Прама», – адказаў той. «А я думаю», – умяшаўся Файлу, «мы нічога не страцім, калі заглянем у бок. Далёка ісці не прыйдзецца». «Я таксама лічу, што трэба нарэшце высветліць гэтую таемную гісторыю», – падтрымаў Кандаракі. «Паспрабуем», – згадзіўся Скот. «Толькі нядоўга. Не варта траціць часу на іх, калі яны нас не чапаюць». Пайшлі. Наперадзе сіпаі з нарыхтаванымі стрэльбамі ў руках, за імі Скот і боцман, далей Чонглі, але яго з аднаго боку Файлу, а з другого Кандаракі з рэвальверамі ў руках. Чонглі стараўся надаць сабе самы бесклапотны выгляд, але сэрца яго білася так, што ён нават баяўся, каб не пачулі суседзі. Зрабіўшы некалькі заваротаў, яны сапраўды ўбачылі спутанага каня, які спакойна пасвіўся сабе на зялёным лужку. Смешна было глядзець, як 10 чалавек са стрэльбамі, рэвальверамі, бомбамі, азіраючыся ва ўсе бакі, падкрадваліся да каня, нібы да нейкага незвычайнага страшыдла. Конь падняў галаву, здзіўлена паглядзеў на войска і трохі адскочыў убок. Падарожнікі акружылі яго, памацалі. Звычайны конь, больш нічога. Больш нідзе нікога не было. Паглядзелі адзін на аднаго
і засмяяліся. «Ну, і што ж цяпер будзем рабіць з ім?» – запытаўся боцман. «Мусіць, нічога», – сказаў Скот. «Узяць з сабой не можам, бо самім прыйдзецца лазіць па скалах. Заставацца або пакідаць каго пільнаваць не варта. Усё роўна, калі гаспадар не захоча паказацца, дык і не пакажацца». І сапраўды, нічога іншага не заставалася рабіць. Падзівіліся, пагаварылі і пайшлі назад. Даліна паступова пачала звужацца. Горы набліжаліся з абодвух бакоў і рабіліся ўсё больш і больш стромкімі. Вось яны ўжо зусім сціснулі раку, якая пачала біцца, як шалёны конь. Берагі зніклі, і ўжо нельга было ісці наперад. Скот азірнуўся на Чунглі. «Ну, што цяпер будзем рабіць?» – запытаўся ён. «Тут павінна быць сцежка», – сказаў Чунглі, азіраючыся, і паказаў на адно месца, дзе на каменнях сяк-так можна было падняцца ў гору, а там далей, здавалася, можна было прайсці па беразе. «Вядзі», – сказаў Скот. «Пачакайце, пачакайце», – крыкнуў Файлу і выразна паглядзеў на Скота. «Мне здаецца, лепш было б, каб наперадзе ішоў хто-небудзь іншы, а Чунглі за ім». Скот зразумеў і прапанаваў Файлу, але той сказаў, што і гэта нядобра. Тады наперадзе пайшоў Ханубі, за ім Чунглі, а за ім ужо Файлу, далей Скот, Кандаракі і рэшта атрада. «Трэба прызнаць, што Файлу добра размеркаваў», – ціха сказаў Кандаракі Скоту. «Вельмі добра», – адказаў Скот. «Калі раней ён не ўцёк, дык тут няма чаго і думаць». «Пабачым», – зноў сказаў Кандаракі. З вялікай цяжкасцю ўзлезлі яны наверх і пайшлі па рабру скалы. З левага боку таксама стромка ўздымалася гара. З правага яна абрывалася ў бяздонне. Ісці можна было толькі па вузенькай сцежачцы, шырынёю з крок, а часам і меней. Рака шумела дзесьці далёка ўнізе. Адзін толькі няўдалы рух, і чалавек паляцеў бы ўніз, дзе ад яго нічога не засталося б. Так яны ляпіліся з гадзіну. Ніхто не сказаў аніводнага слова. Кожны быў заняты толькі тым, каб цвёрда і правільна паставіць нагу. Сцежка ж тым часам блыталася, круцілася, то адыходзіла ад берага, то набліжалася. У некаторых месцах з бяздоння вытыркаліся верхавінкі кустоў. Відаць, бок быў зарослы. Раптам пачуўся жудасны нечалавечы крык. Чунглі слізгануўся, узмахнуў рукамі і паляцеў уніз. Зачапіўся за куст, абарваўся, зноў зачапіўся, шолах рабіўся ўсё цішэй і цішэй, і ўрэшце ўсё сціхла. Падарожнікі стаялі, як скамянелыя. Гэты прадсмяротны крык заледзяніў іх сэрцы. Баяліся паварушыцца. Але не паспелі яны яшчэ апамятацца, як Файлу неяк злосна зароў і таксама паляцеў у бяздонне. Зноў затрашчалі кусты, і зноў усё сціхла. Толькі гул ракі дадносіўся аднекуль, як з пустой бочкі. «Гэта ж можна розум страціць ад такой жудасці», – прамовіў Скот дрыжачым голасам. Ніхто нічога не адказаў. Усе стаялі моўчкі з пабялелымі тварамі. Потым асцярожна схіліліся, глянулі ўніз. Сцяна ішла проста ўніз. Са шчылін расло шмат кустоў. Ніякага дна не было відаць. Толькі чутна было, як дзесьці далёка-далёка ўнізе грукатала рака. «Што ж цяпер будзем рабіць?» – прамовіў Кандаракі. Чунглі казаў, што там далей гэтая рака прымае некалькі прытокаў, сказаў Скот. Для гэтых прытокаў нам і трэба шукаць. Цяпер ужо мы самі знойдзем гэтае месца. Але якое жудаснае здарэнне! І яны ціха і асцярожна пасунуліся далей. Працяг будзе. Да пабачэння.